Зрэшты, ўжо праз гадзіну Лукашенко забыўся, што ў Беларусі паводле яго свабода і дэмакратыя. І ён прызнаўся, што аддаў загад пераследаваць тых беларусаў, чые сваякі выходзяць на мітынгі за мяжой. Разведчикам говорю: ребята, не надо воевать, сфотографируйте все. И заявите, что мы их установим. И вот они от страха там будут митинговать против своей страны, а у нас полностью их досье. Их все фотографии. Вот вам искусственный интеллект. И мы им намекнули, что их родственники, родители, родные, близкие живут здесь. Вы просто подставите своих людей. А ці існуе нейкі закон, які забараняе беларусам мітынгаваць за мяжой? Або ёсць, можа, нейкі закон, які дазваляе міліцыі і спецслужбам у Беларусі пераследаваць у краіне людзей за тое, што іх сваякі выйшлі на легальную акцыю не ў Беларусі, а за мяжой. Дарэчы, Лукашенко падчас канферэнцыі сцвярджаў, што на акцыю ў Варшаве выйшла 20 чалавек. Яго абвергнуў ягоны ж следчы камітэт, які ў Варшаве налічыў у 10 разоў больш удзельнікаў, больш за 200. Атрымалася, як заўсёды, ніхто не пратэставаў, але судзіць будуць сотни людей. Идентифицированы 365 персонажей. Их деятельность задокументирована. И принято решение о привлечении фигурантов к уголовной ответственности. И такая атмосфера правды была на конференции больше за 4 гадзіны.